Абласны конкурс вясельных абрадаў «Вялікая вясельніца» прайшоў ва Ўшачах. Тут справілі вяселле па старадаўніх традыцыях адразу 3 рэгіёнаў Віцебскай вобласці. Рэканструкцыю абраду правялі па сцэнарыю вяселля пачатку 20-го стагоддзя. На свяце прадэманстравалі і аўтэнтычны абрад Глыбоцкага раёна, якім 100 гадоў таму задобрывалі свякроў. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Наши людцы ушацкія вельмі ласыя да домашняй каўбасы. Паглядзіце, якая прыгожая, а смачная, слоў няма. У хаце нявесты апошнія прыгатаванні. Усе чакаюць прыезду сватоў. На стале салёныя агуркі, аладкі і абавязкова бульба са шкваркамі. Згодна з рэканструкцыяй, маладая родам з Ушацкага раёна. Таму з парога гасцей сустракаюць аўтэнтычнымі песнямі гэтай мясцовасці. Усё адбываецца па сцэнарыі сапраўднага вяселля пачатку 20-го стагоддзя. На Ушаччыне звычайна госці маладого гулялі вяселле ў маладога, а ў маладой было сваё асобнае вяселле. Надзялялі маладых таксама, маладую яе родня і госці у бацькоўскай хаце і хлопца таксама ў яго роднай хаце. Як прынята тут, на пасах нявесту вядзе брат. Пасля маладую абавязкова адорваюць, гасцей запрашаюць да стала. Пакуль нявеста хвалюецца, у сям'і жаніха запрагаюць коней. Вясельны картэж упрыгожваюць рознакаляровымі стужкамі і бразготкамі, каб сватоў з Глыбоцкага раёна было чуваць здалёк. Каб уся вуліца ведала, што глыбоцкае вяселле едзе. У кожным раёне і нават вёсцы вяселле мела свае непаўторныя рысы, а любое дзеянне не было выпадковым. Падчас вяселля ў Глыбоцкім раёне, напрыклад, абавязкова задобрывалі свякроў. Падарункаў трэба было прэзентаваць поўную дзежку. Аўтэнтычны абрад глыбачане прадэманстравалі і падчас рэканструкцыі. Радня багатая, зацікаўлена ў тым, каб усеў быў лад у гэтым доме. Ну і свякроўцы ж тоже, конечно, немалаважная якая нявестка. І вось тут, як быццам бы некае такое знаёмства і прымірэнне. Вяселле – гэта яшчэ і добрая нагода для суседак абмеркаваць апошнія навіны. Звычайна панадворныя сваці прыходзілі зранку і займалі не адну лаву. І менавіта ад іх залежала, якія чуткі аб вяселлі пойдуць па вёсцы, чым адарылі маладых і чым частавалі гасцей. Дарэчы, стол падчас вяселля павінен абавязкова быць багатым, каб сямейнае жыццё было такім жа. Напэўна, падчас сучаснага вяселля яешня прыйшлася б не даспадобы пераборлівым гасцям, але раней гэтая страва была абавязковай на вясельным стале ў многіх рэгіёнах Беларусі. Гэтаму продкі надавалі свой сэнс. Заўсёды казалі, просім яешню да стала, каб у маладых поўная доля была. Цікавыя традыцыі мінулых часоў нярэдка ажываюць і падчас сучасных цырымоній. Вяселле па сцэнарыі продкаў у трэндзе сярод маладых, а такія каларытныя фотаздымкі – сапраўднае ўпрыгожанне сямейнага архіва. Інна Кірыенкава, Марына Рамановская, Александр Петровецкі. Навіны Ушачы.